І першы ў гэтым годзе студатрад прыступіў да працы ў Гродні. Ён мае гонар насіць імя славутай беларускай партызанкі Вольгі Соламавай. Будаўнічы атрад сфармаваны з навучэнцаў політэхнічнага каледжа, задзейнічаны ў рамонце дарог вобласці. На аб'екце пабываў і наш карэспандэнт. Любыя тэарэтычныя веды патрабуюць прымянення на практыцы. Андрэй і Герман вучацца па спецыяльнасці дарожнае будаўніцтва. Да 1 мая яны будуць працаваць у складзе студатрада, размеркаванага ў дарожна-будаўнічае ўпраўленне нумар 18. У дадзеным выпадку працоўны дэсант першага ў гэтым годзе атрада, які прыступіў да працы ў Гродні, супаў з вытворчай практыкай. І гэтай акалічнасці навучэнцы політэхнічнага каледжа вельмі рады. Занимаемся озеленением, также ставили бордюры. Попал также и на асфальтобетонном заводе работал. То есть все устраивает нормально. Работа не такая уж и сложная. Работа зависит от объекта. Может быть тяжелая, может быть легкая. Опыт всегда он есть, вопрос только его надо развивать, а то иногда застаивается. Нет, тут чему-то учишься, тому же самому общению, дружескому. Усяго ў будатрадзе 8 чалавек. З іх ліку частка задзейнічана на рамонце вуліц абласнога цэнтра, іншыя размеркаваны ў рабочыя групы для рамонту трасы М6. Працоўны дзень ва ўсіх паўнавартасны – 8 гадзін. Мы ж на такие работы, например, на бетонные, их не стараемся, уже на тяжелые работы. А вот такие работы по озеленению, это да. Помогают они реально помогают. Будатрад імя Вольгі Соламавай сёлета стаў першым, які прыступіў да абавязкаў. Адразу за ім за працу ўзяўся экалагічны атрад, у склад якога ўвайшлі студэнты-купалаўцы. Яны накіраваны на пасадку лесу ў гродзенскае лясніцтва. Тым часам працягваецца фарміраванне вытворчых атрадаў, якія накіруюць на гродзенскія прадпрыемствы і ў арганізацыі. Порядка 1500 рабочих мест, которые мы можем предложить молодым людям, чтобы они летом нашли себя, попробовали себя в новой профессии, может быть, в профессии, которая станет их будущей специальностью по жизни, а может быть, просто дабы получить новый опыт, новое знание, новых друзей. Азначым, што па ініцыятыве БРСМ 2019 абвешчаны годам студэнцкіх атрадаў. У гэтай сувязі да рэалізацыі запланаваны шэраг ініцыятыў. У тым ліку асаблівая ўвага будзе працоўнаму лету 2019. Як прагучала, усяго сёлета плануецца сфарміраваць больш за 400 атрадаў самай рознай накіраванасці – сельская гаспадарка, педагогіка, экалогія і іншыя.